Не ведаю, колькі прайшло часу, месяц, яшчэ два, калі мы тут збіраліся разам з Мінскай правдай у дастаткова таксама шырокім складзе і гаворылі аб той же, здаецца, аб тых же праблемах, але на мой погляд мала пра гэту тэму гаворыць немагчыма, і яшчэ на вокруг ставаць шмат іншых мерапрыемстваў, которые з вами не ладзілі, і бы не хапіла, каб з усіх бакоў разглядзець усю эту гістарычную праблему. Вельмі цікавий проєкт, вельмі цікаві публікації, у выніку у нас з'являється на сторонках газети «Звезда». Я думаю, що вони викликають, безумовно, зацікавленість читачів. Ну і коли звертатися непосредственно до теми нашої сьогоднішнього круглого стола, то я, по-перше, хотів би означити, что шляхи становления белорусской национальной державности, и они были вельми складанными, реализовывались непросто. Достатково задать про то, что першопочатковым штуршком для практичной реализации идеи белорусской национальной державности стал перший всебелорусский з'езд, який, як ведаем, відбувся у снежні 1917 года. Именно на этом з'езде было принято решение об том, что на территории Беларуси, белорусских губерний повинна была быть створена белорусская державность у союзе с Россией, у федеративном союзе с РСФСР, яка на той час існувала. Інша справа, що склалася таким чином політична ситуація, з'їзд, коли проголосував ось цю резолюцію об необхідності проведення і створення органів совєтської влади, белорусских органов советской влады на территории края, но вот проведение установчего схода, який повинен был все замацовать, после этого съезд был разогнан. Так? И далее політична ситуація розвивалася вельми складаним таким шляхом, тому що м'ясові органи влади совєтські, які існували після революції Кастричницької 17 года на території Білорусі, обласний виконавчий комітет Заходньої області і фронту, и они не ожидали стелиться этими рычагами влады, які имелись у них, с белорусскими национальными советскими там некими организациями. И у вынику, неглядячи на то, что была подтримка с боку центральной влады РСФСР, с боку керівництва Советской России, Национального комиссариата по справах национальности, який діяв при СНК РСФСР, який означав у Сталі, неглядячи на це, одразу ж реалізувати ось той посил, який був закладений на першому всебелорусскому з'їзді, не отрималося. Не отрималося, і у виніку ситуація, з-за того, що ви ведаєте так само, машина перемови у Бресті, які вели большевики з германськими представниками Германської імперії, Австро-Венгрії, з якими велася Перша Сусветная війна, так, і вони були сорвані, договор був не підписаний, почалося імкліве наступлення германських військ. У виніку з'їзд, тут необхідно нам так само сказати про те, що не глядячи на розпуск з'їзду, виконавчий комітет Совета з'їзду він протягував діяльність подпольно, неофіційно. Не глядячи на то, что частка деятелей Белорусского национального руху пошла по шляху обвящения Белорусской Народной Республики, была еще одна частка деятелей Белорусского национального руху, яка вельми плённо працавала на белорусской национальной глебе у межах Советской России. Той же самый нам необходимо узгадать сегодня обов'язково Белорусский национальный комиссариат, який діяв при комісаріаті по справах національності при СНК РСФСР, який означався, Червяковым, Жилуновичем, там сферы деятелей белорусских были задействованы, и он не сидел, склавши руки, а вел настойлivую працу на тем грунте, как реализовать идею белорусской советской уже менавіта державности, как еще раз переконать и центральные влады, и наши влады, які оживляли контроль за територією Советской Беларуси, мається на увазі або Виконкомза, інших структур, а в необхідності все ж таки створити білоруську совєтську державу ось на цій території. І в цій книзі зміщена декларація ось тих, хто ініціював створення білоруської державності на совєтській основі. Білоруського обласного комітету при Всероссийском совете селянских депутатов.
Беларускі абласны камітэт быў створаны 16 лістапада 1917 года ў Петраградзе. Это у успамінах канчаных, які разоў прасочваецца, это даказаны факт. І наступны дзень, ужо 17 лістапада, яны прымаюць дэкларацыі. У гэтай дэкларацыі вельмі тут тонка адзначана. Мы сацыялісты, пішуць яны, з верай імкнемся да светлага будучага. Усе працоўныя народы свету аб'яднаюцца адзін сусветны саюз вакол адной сацыялістычнай культуры, братства, братэрства, роўнасці і свабоды. Але мы не верым, што на дадзены момант шляхам грамадзянскай вайны і разбурэння дзяржаўнасці, без дастатковай падрыхтоўкі народных мас і без неабходнага грамадска-эканамічнага развіцця народаў Расіі і нават Еўропы магчыма цалкам ажыццявіць сацыялізм. І далей яны сцвярджаюць, і ў праяве нацыянальнага пачуцця народаў, у іх тэрытарыяльна-нацыянальным самавызначэнні і ў цесным саюзе паміж сабою мы бачым шлях выратавання расійскай дзяржаўнасці. Вось. На першае месца нават тыя, хто ініцыяваў стварэнне беларускай дзяржаўнасці на савецкай аснове, ўсё ж такі ставіць нацыянальнае пачуццё. Чаму? Менавіта для беларусаў гэта было настолькі актуальна. Справа ў тым, што на момант, калі гэта пытанне ўздымалася, Беларусь была падзелена лініяй фронту Першай сусветнай вайны. І менавіта беларускія палеткі, пішуцца ў гэтым адозве, былі стаптаны ботамі з ваюючых армій з аднаго і з другога боку. Беларускія дзеці ўжо 3 гады не маглі наведаць школы. Беларуская маёмасць была разрабавана. Менавіта і была пагроза таго, што народы, якія суседнія з Беларусю, украінцы, тут азначаюцца літоўцы, ўжо заяўляюць свае правы не толькі на стварэнне сваёй уласнай дзяржаўнасці, але на частку тэрыторыі Беларусі. І таму галоўны лейтматыў тых, хто імкнуўся да стварэння беларускай савецкай дзяржаўнасці, гэта захаванне, абарона тэрытарыяльнай цэласнасці, абарона нацыянальна-тэрытарыяльных правоў беларускага народа. Вось гэта было галоўнае. Не будзе ніякім перавелічэннем сказаць, што на прыняцце рашэння аб стварэнні менавіта незалежнай сацыялістычнай савецкай рэспублікі Беларусі геапалітычны фактар паўплываў найбольшым чынам. Таму што практычна ўсе сілы нацыянал-камуністычнага лагеру, якія выступалі за стварэнне беларускай савецкай дзяржаўнасці, не ставілі на павестку дня пытанне аб яе незалежнасці ад савецкай Расіі. Справа ішла ці аб аўтаноміі Беларусі ў складзе савецкай Расіі на правах аўтаномнай савецкай рэспублікі, ці аб федэратыўным саюзе паміж дзвюмя савецкімі рэспублікамі. І, дарэчы, гэта было так, таму што менавіта на першым усебеларускім з'ездзе саветаў, які павінен быў прымаць канстытуцыю ССРБ, і было прынята рашэнне уступіць у перагаворы з РСФСР аб заключэнні не толькі расійска-беларускага федэратыўнага саюза, а каб да гэтага саюза падключыліся і іншыя савецкія рэспублікі. З другога боку, тая рэспубліка, якая павінна была стварацца, на думку Масквы, павінна была быць як мага далей на захад і як мага меней на ўсход. Буферная рэспубліка, тэрыторыя якой можна было б ахвяраваць у выпадку нешчаслівага для савецкай Расіі разварота падзей на заходнім накірунку. Іншая справа, што пазіцыя Мяснікова была шэй. Мяснікоў менавіта настаяў і правёў праз рашэнне першага з'езда камуністычнай партыі Беларусі свой погляд на тое, як павінна прайсці граніца будучай рэспублікі. Па сутнасці, менавіта вялікая ССРБ першага абвяшчэння гэта рэспубліка Мяснікова. Ну, іншая справа, што гэтай рэспубліцы не было адпушчана часу, таму што ізноў рэзка развярнуліся геапалітычныя падзеі не на карысць савецкай улады і савецкай Расіі. Пачалася вайна з Польшчай. І у Маскве прымаюць рашэнне аб тым, каб абрэзаць савецкую Беларусь, нельга, каб граніца буфернай рэспублікі праходзіла ў некалькіх дзясятках кіламетраў ад Масквы. І па-другое, аб'яднаць савецкую Беларусь з савецкай Літвой. Мол, дзве савецкія рэспублікі, аб'яднаныя ў адну, змогуць аддаць належны адпор польскаму ўварванню. Атрымалася іначай.
Атрымалася так, што ў літоўска-беларускай савецкай рэспубліцы практычна не засталося нічога беларускага. Хаця, канешне, вось іронія лёсу. Літоўска-беларуская ССР сваімі граніцамі абдымала тыя тэрыторыі, што ўваходзілі ў склад Вялікага княства Літоўскага пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай. Але і гэты факт не ўспомнілі. Мы ведем работу по завершению подготовки к публикации истории белорусской государственности. Третий том уже, который касается именно периода создания СССРБ, периода Великой Отечественной войны. Этот том находится уже в издательстве и тоже будет опубликован, я думаю, в начале следующего года тоже он увидит свет, и там вы можете познакомиться, опять же, с новейшими нашими материалами, посвященными столетию БССР, связанным с этим событием. Сам период очень интересный. Если вы обратите внимание, 1918 год, вот эти вот политические моменты, которые шли на белорусской земле, это не только Первая мировая война и ее завершение, но и в том числе целый ряд аспектов, связанных с историей белорусской национальной государственности. Если мы посмотрим, естественно, корни ее уходят в Первый Всебелорусский съезд, который состоялся в декабре 1917 года, а дальше в 1918 году разворачивается фактически по двум путям пошло создание белорусской национальной государственности. Это мы можем говорить про Белорусскую Народную Республику, которая реальным государством так и не стала. И с другой стороны, деятели того же самого белорусского национального движения, Белнацком, который действовал при Национальном комиссариате по делам национальности при СНК РСФСР, там деятели Белнацкома, Червяков, Шелунович, они вели работу для того, чтобы реализовать белорусскую национальную государственность на советской основе.